Гэта рацыя, як звычайна збіраем каментары, да таксама вітаем нашых гасцей, аналізуем сітуацыю. З намі сёння госця, суразмоўца, гэта беларуская палітык, так вас прадстаўлю, і таксама спікерка Каардынацыйнай рады Анжэліка Мельнікава. Добры дзень, вітаю вас. Вітаю і дзякуй за запрашэнне. Будзем размаўляць пра атмасферу 2025 года. Беларусь ужо рыхтуецца да выбараў. Там ідэолагі едуць у такі ідэалагічна-прапагандысцкі цёс. Беларусь сёння ў такім вось становішчы. З аднаго боку вайна, з іншага боку, можна нават сказаць, эканамічная нестабільнасць. Ці можам мы гаварыць пра нейкія настроі, прадугадаць гэтыя настроі, вашы настроі, ваша бачанне вось гэтай сітуацыі наступнага года, як можа ўсё развівацца? Мы не называем гэта выбарамі, мы гэта называем безвыбарамі, таму што гэта, канешне, будзе чарговае прызначэнне. І я так адчуваю, што 100% у гэтых выбарах будзе ўдзельнічаць сам Лукашенко, бо ён не гатовы аддаць сваю ўладу. Гэта для мяне відавочна і для многіх палітыкаў беларускіх дэмакратычных, якія сёння каментуюць тое, што адбываецца ў Беларусі, таксама відавочна, што Лукашенко будзе ўдзельнічаць у гэтых выбарах. Сродкі масавай інфармацыі гавораць, што Пратасевіча рыхтуюць як такога нейкага кантакцёра, медыатара з прадстаўнікамі дэмакратычнай супольнасці ў справе вызвалення палітвязняў. Вы, як спікерка Каардынацыйнай рады, не ведаю, піша вам у тэлеграм Пратасевіч і кажа: Анжэліка, давайце кантактаваць і нейкім чынам вызваляць беларускіх палітвязняў. Як бы вы адрэагавалі на гэта? Як вы ўвогуле глядзіце на гэтую сітуацыю? Першую частку вашага пытання адразу адкажу, што вось гэтыя акты гуманнасці, яны настолькі цынічныя, гэта цынічны палітычны ход, таму што мы ведаем, што частка людзей вызваляецца, а яшчэ больш кідаецца за краты. Так, таму добра, што людзі выходзяць, гэта 100%, канешне, дзякуй Богу. Але наколькі цынічна сябе паводзіць рэжым Лукашэнкі, калі адной рукой ён выпускае людзей, а другой рукой закрывае іх за краты. Канешне ж, мы разумеем, мы заўсёды кажам аб тым, што палітвязні павінны быць вызваленыя ўсе і без умоў. І сёння вось адным з галоўных такіх пунктаў нашай супольнай стратэгіі, праграмы, платформы, як хочаце гэта называйце, з'яўляецца вызваленне палітычных зняволеных. Гэта вельмі складанае пытанне. Не аб усіх рэчах нават можна казаць у паблік, таму што ёсць розныя інструменты таго, як адбываецца вызваленне палітычных зняволеных. Тут розныя сітуацыі ёсць, нават індывідуальныя. Што тычыцца Рамана Пратасевіча, то тут сама па сабе асоба ўжо, скажам так, зашкварылася, ўжо некаторыя мае калегі яго называюць дубайскім сваршчыкам. Увогуле сваіх ворагаў ацэньваць актуальна, так, разумець усе іхнія і разумець іхнія сільныя бакі таксама, так, моцныя. Таму вось гэта прапанова нейкай медыяцыі, гэта моцны ход. Але мне здаецца, што сама асоба Рамана Пратасевіча, яна не вызывае сёння таго даверу ці павагі з боку людзей, якія выехалі за мяжу, размаўляць вось з гэтай асобай аб палітычных зняволеных. Але я не выключаю такога варыянта, што можа быць і такі сцэнар. Мы разумеем, што для нас самае важнае – гэта чалавечае жыццё, таму ёсць розныя падыходы да гэтага, так, да вызвалення. Для нас асноўным пасылам, асноўнай такой нашай праграмы з'яўляецца, канешне ж, палітычны і эканамічны ціск на Лукашэнку. Мы разумеем, што ён па-ўсякаму ідзе ўжо на нейкія, калі ўжо ідзе на ўступкі, то гэта значыць, што той палітычны і санкцыйны ціск, які мы ўжо ажыццяўляем, ён працуе.
Спадарня Анжэліка, я толькі ўдакладню. Вось гэта канцэпцыя медыяцыі, так, паміж уладамі і беларускай апазіцыі ў справе вызвалення палітвязняў вы лічыце добрай ідэяй, за якой апазіцыю, ну, можа, нават трэба чапляцца нейкім чынам. Ну, толькі адзінае, што вам не падабаецца, так разумею, Пратасевіч, так? Кандыдатура Пратасевіча — гэта адзін са сцэнараў. Я кажу, што гэта такі як бы хітры ход з боку беларускага рэжыма, калі яны прапанавалі такую нібыта добрую магчымасць, паглядзіце, мы гатовыя размаўляць. Яны гэта паказваюць як бы заходнікам у тым ліку, вось паглядзіце, мы ж вам прапануем. Але прапануючы менавіта Рамана Пратасевіча на гэтую пасаду, скажам так, вось гэта медыяцыі, яны адразу кажуць нам, што ўсе перамовы будуць на нашых умовах. Яны адразу ставяць нас у нейкія такія невыгадныя для нас умовы. Ну так, гэта такі пэўны кручок. Як вы думаеце, прадстаўнікам дэмакратычнай супольнасці не варта на яго чапляцца? Так, гэта зараз ідзе такая вось маніпуляцыя, і мне здаецца, што менавіта вось гэта асоба Рамана Пратасевіча, яна менавіта для гэтага і абраная, для таго, каб кантраляваць гэты працэс, калі вось ён бы пачаўся. Ну, глядзіце, гэта адзін са сцэнараў, так? А вось якія, можа, яшчэ ёсць у вас думкі, меркаванні, сцэнары, як вот можна было бы дапамагчы беларускім палітвязням? Некаторыя выходзяць, іншыя знову трапляюць за кратамі, і праваабаронцы іх вызначаюць як палітвязня. Мы можам зараз з вами пабудаваць 10 сцэнароў таго, як вызваляць палітычных зняволеных. Але не трэба думаць, што Лукашенко такі добры чалавек, які падняўся з раніцы і усхваляваўся: ой, у мяне ж там сядзяць палітвязні ў турмах, пайду-ка я іх вызвалю, а потым там вечарам ён успомніў, што ён злы дыктатар і пайшоў яшчэ некага там пасадзіў. Не, гэта так не адбываецца. Мы павінны ўсе разумець, што пакуль Лукашенко ва ўладзе, у нас заўсёды будуць палітычныя зняволеныя. І тут трэба вырашаць праблему, як кажуць, на карню. Мы павінны вырашаць праблему менавіта таго, каб змесці рэжым Лукашэнкі. Я не кажу тут пра нейкі там сілавы сцэнар, ці што там яны там пугаюць зараз людзей вось у гэтую электаральную кампанію, што прыйдуць беглыя і тут будуць лятаць ракеты і ўзрывацца бомбы. То есть, ну, вось такі ідзе наратыў, так? Але мы кажам пра нармальныя дэмакратычныя выбары, якія павінны прайсці ў Беларусі, а яны могуць прайсці толькі пры той умове, што ўжо будуць вызвалены ўсе палітычныя зняволеныя. Рацыя. Спадарня Анжэліка, на гэту тэму таксама разважаю і вельмі часта задаю пытанне беларускім палітыкам. І ведаеце, якую тэндэнцыю я для сябе зразумеў? Большасць палітыкаў спадзяецца, што нешта ў Беларусі такое здарыцца і гэтыя перамены нейкім чынам наступяць. Вы таксама неяк так думаеце на гэту тэму? Бо няма адказа на пытанне, а вось як гэта ўзяць, змяніць і дамагчыся, прымусіць Александра Лукашэнку зрабіць чэсныя справядлівыя выбары? Як было перад развалам Советского Союза, так, и як яны казалі, все было навсегда и вдруг закончилось. Мы павінны разумець, што так ці інакш дыктатура скончыцца. Яна скончыцца. І што будзе з тымі, якія былі часткай вось гэтага рэжыму. Так, гэтым людзям таксама трэба разумець, што будуць перамены і трэба неяк абіраць іншую стратэгію. І каб вы разумелі, што ўсё ж такі такія людзі, якія зараз працуюць у тым ліку ў вертыкалі Лукашэнкі, яны ёсць у асяроддзі Лукашэнкі, у тым ліку і бізнэсоўцы крупныя, і нават наменклатуршчыкі. Таму, калі мы кажам пра раскол эліт, мы не проста сатрасаем паветра, але мы разумеем, што ёсць такія варыянты сцэнароў, калі мы ўсё ж такі прыйдзем да нейкага народнага агульнага паразумення, так, нацыянальнага паразумення. І адзіны вось той камень, які не дае нам гэта ажыццявіць, гэта сам Лукашенко. Вы ведаеце, што амаль усе дыктатуры
трымаліся там на адным дыктатары, і калі вось атрымліваецца такая сітуацыя, калі яго ўжо няма, то па-іншаму ўжо ўсё адбываецца. І тыя самыя эліты, яны аказваюцца ўжо увогуле не элітамі, а мы як бы ўсе маскі скінутыя, так? Таму, ну, я разумею, што зараз можна шмат казаць тут, ідці ў нейкія там канцэпцыі, тэорыі і так далей, Уласна кажучы, а я бы ну, хацеў проста многія рэчы не кажуцца ў пабліку. Тым больш напярэдадні электаральнай кампаніі, калі мы кажам пра стратэгію, усе кажуць: слухайце, дзе ваша стратэгія? Чаму вы там план дзеянняў не пакладзеце на стол, вось нам раскажыце, што вы будзеце рабіць сёння, заўтра і паслязаўтра. Ну, калі мы так усе карты пакладзем на стол, то як бы ўжо і можна і разыходзіцца, таму што хто ж гэта вось будзе зараз всё свяціць у паблік. Самае галоўнае, каб мы не разгубіліся, і самае галоўнае, што мы трымаемся разам. Бо Лукашенко, яго рэжым, ён на працягу гэтых 4 гадоў, чаго яны ўсе дабіваліся? Яны ж казалі, што вы ніколі не можаце сабрацца разам. Вы ўсе канкурэнты, вы там адзін аднаму горла перагрызеце там за нейкія палітычныя поінты нібыта там ці за гранты і так далей. Тое, што адбываецца зараз, яно, канешне, не дае пакою рэжыму, таму што мы ўсё ж такі разам працуем, у нас выпрацоўваецца стратэгія, у нас ёсць працоўная група, мы разумеем усё, што адбываецца ў Беларусі, таму што ў нас ёсць інсайды, у нас ёсць зваротная сувязь, і гэта, канешне ж, нервуе Лукашэнку і яго рэжым. Настроі, якія ёсць у беларусаў, на жаль, канешне ж, яны вельмі шмат зараз падвергнутыя прапагандзе. Мы гэта разумеем, таму беларускія дэмакратычныя сілы, у тым ліку, гатовыя да таго, каб сваю ўласную стратэгію і інфармацыйную кампанію таксама прадставіць. І зараз над гэтым працуем мы ўсе разам. Вы ведаеце, што мы падпісалі у мінулым месяцы пратакол аб узаемадзеянні, і цяпер наша такая працоўная група. І таксама, спадарня Анжэліка, абмяркоўваецца стратэгія, мы пра гэта падрабязней пагутарым. Я проста хачу зараз спыніцца на такім пытанні. Расія для вас, здаецца, найбольшая пагроза зараз для беларускага суверэнітэту, а можа таксама для Александра Лукашэнкі? Гэтыя адносіны Лукашэнкі з Крамлём, тут можна шмат казаць, так, аб тым, што Лукашенко і сам з'яўляецца марыянеткай у руках Пуціна, але і сам ён самастойна нашу краіну ў гэта ўсё метадычна заганяў на працягу 30 год. Для чаго? Для таго, каб утрымаць сваю ўладу. Таму Беларусь стала праз яго залежная ад Расіі у эканамічным плане, у сацыяльным плане. Таму вось такая пагроза, як я яе бачу, яна найбольш відавочная з боку Крамля, з боку Расіі. Вы, як былая топ-менеджерка, так, міжнароднай кампаніі, вы казалі пра тое, што Александр Лукашенко збіраецца на выбары. Сапраўды, ён пра гэта многа гаварыў на сустрэчы са студэнтамі, расказаў пра пэўныя якасці, якія патрэбныя прэзідэнту, пад гэтай якасці падпадае толькі ён, і гаворыць, што вось няма нікога вакол яго, хто б мог яго замяніць. Калі сабраць усіх яго топавых чыноўнікаў у аднаго чалавека, то гэта быў бы ідэальны прэзідэнт, і вось гэты бы, не ведаю, хімера такая, сабраная са ўсіх чыноўнікаў, якія вакол яго, замянілі бы Александра Лукашэнку. Так яно і ёсць, калі так паглядзець цвяроза на гэта ўсё, так? Калі мы не кажам пра дэмакратычныя выбары, дзе маглі б удзельнічаць усе тыя, хто сёння за кратамі, так, і тыя, хто мог бы вырасці нават у гэтай сістэме да нейкіх людзей, якія маюць уласнае меркаванне і сваю ўласную думку і мазгі, то тады, канешне ж, быў бы хоць нейкі выбар. А так, разумееце, тут атрымліваецца так, што нават з тых, хто зараз сядзіць і ківае галовамі там у кабінеце Лукашэнкі, нават з тых няма каго выбраць. Разумееце, аб чым тут ідзе ўжо гаворка? Спадарня Анжэліка, вы казалі пра тое, што палітыка таксама ў ваша жыццё ўвайшло ў 2020 годзе, так?
Я хочу запытацца, адкуль у Лукашэнкі такое перакананне незаменнасці сябе? Вы ўвогуле да 2020 года назіралі за Лукашэнкам, здавалася вам, задавалі сабе пытанне, вось што ж гэты чалавек так трымаецца менавіта ва ўладзе? Ведаеце, я працавала у міжнароднай карпорацыі вядомай і, ведаеце, я не магу сказаць, што справы ішлі неяк дрэнна ці ў нас былі дрэнныя паказнікі. Увогуле нават наадварот. Тады, калі я была маладым спецыялістам, потым ужо кіраўніком, я нават не задумвалася. У мяне увогуле ў галаве была кар'ера, сям'я, дзіця, і я не была пагружаная ў пытанні палітыкі так, як я вымушаная ўжо зараз была пагрузіцца ў гэтае пытанне. Я, як усе звычайныя там людзі, як мне трэба было сачыць за сітуацыяй такой агульнай, як менеджеркі ў тым ліку, так, і я адкрывала парталы Белта, Тутбай, і заўсёды так цікавілася, з нечага пасмейвалася, нешта мне казалася цікавым. Так, але вось так, каб сачыць, то не. На што адрэагавала вялікая частка насельніцтва, грамадства ў той час? На гвалт. Дагэтуль у мяне такой патрэбы, скажем, і ў гэтым таксама праблемы нашага вось пакалення. Ведаеце, нават не пакалення, я не ведаю, можа, нацыі, таму што ўсё добра, ўсё ідзе стабільна, у мяне ёсць заробак, у мяне ёсць праца, а калі вось адбылося такое, то уся та нянавісць, так, вось усё тое бруднае, якое было, яно выйшла наружу. І мы гэта ўбачылі, і вось гэта ўзрушыла, ўзбурыла людзей беларускіх. Рацыя. Я хочу трошки ўдаль адысці ўвогуле пра Кока-колу пагаварыць. Ёсць у вас нейкая ностальгія па гэтай працы, можа ёсць нейкае разуменне, адчуванне, скажем так, настрою таксама зараз у 2024 годзе, ну, сярод гэтых такіх мужчын у гарнітурах, якія таксама кіруюць міжнароднымі кампаніямі, якія ў Беларусі ранейшую прысутнічаюць. Я могу сказаць, што ў мяне застаюцца кантакты ўнутры Беларусі з некаторымі кіраўнікамі карпорацый. Я, конечно ж, в мытах бяспекі не магу называць іхнія прозвішчы, але і на працягу вось гэтага часу, што я і працавала у Coca-Cola, працавала у Беларусі, я не магу сказаць, што там былі нейкія ярыя прыхільнікі альбо ярыя нейкія там хто там не падтрымлівае ўлады, так? Проста гэтыя людзі іншымі катэгорыямі ўвогуле разважаюць. Яны глядзяць свой бізнес, яны глядзяць тое, каб працавала прадпрыемства. Яны падстрайваюцца пад тыя нарматыўныя акты, якія там кожны дзень выходзяць, стараюцца, каб іхні бізнес выжываў у кагосьці там квітнеў, так? Каб вы разумелі, у такіх вялікіх карпорацыях ніхто не будзе казаць пра палітыку. Гэтыя кампаніі, яны як бы палітычна нейтральныя. Тыя настроі, якія ёсць, яны гавораць аб тым, што ўсё ж такі людзі разумеюць, выдатна разумеюць, што такое эканамічнае становішча сёння ў Беларусі, як яно магло б быць і магло б развівацца, калі б Беларусь была часткай еўрапейскай сям'і, і што магло б быць лепш, калі б мы не былі такія залежныя ад расійскай эканомікі і вось ад таго, куды ўвагнаў рэжым Лукашэнкі Беларусь сёння. Ну, а у вас ёсць нейкая ностальгія па Кока-коле? Кажуць, вельмі шкодны прадукт, нельга яго піць, бо там, калі будзеш багата піць, проста са тваім страўнікам адбудзецца нешта невядома што. Ведаеце, чым больш такі папулярны бренд, які працуе ў многіх краінах свету, тым больш там стандарты якасці, таму, ну, канешне, ностальгія ёсць. Я назаўжды застануся амбасадорам гэтага бренда, таму што я і сам напой люблю, і карпорацыя класная, і класны опыт быў, досвед, і паездила Але вы я па казалі, ўсіх што краінах зэрэчку свету. самі п'еце, каб падтрымаць сваё цела і ўвогуле. А між іншым, ёсць Coca-Cola без цукру. Раскажыце, калі ласка, таямніцу, дзе Кока-кола смачнейшая? У Беларусі, у Польшчы, а можа, у Злучаных Штатах Амерыкі, бо гэта радзіма гэтага напою?
Спрабавала і там, і там, і там, і ў Амерыцы, і ў Польшчы, і ў Беларусі, але самае смачнае для мяне ў Беларусі, канешне ж, таму што, ну, я ўжо такі гурман, можна сказаць. Адрозніваецца, можа быць, цукар. Цукар і Беларускі вада такі там жа канкрэтны нет. файны бурак, Э, так? Смачнейшы. Так, сваё родное, дзе радзіўся, там і згадзіўся, там яно табе самае смачнае ўсё. І бульба смачней, і кока-кола нават смачней. Дазвольце пажартую. Хачу працытаваць вашу калегу, не ведаю, можа, вашу канкурэнтку. Таксама прадстаўніцу заканадаўчай галіны ўлады Беларусі Наталлі Качанавай. Казалі вы ўжо пра яе трошачкі. Хто яна? Канкурэнтка? Хто яна? Як вы ўвогуле яе акрэсляеце? Або ж увогуле не акрэсляеце, не думаеце вы пра яе? У нас хоць была і невялічкая яўка на нашыя выбары ў каардынацыйную раду, нягледзячы на тое, што былі мацнейшыя проста рэпрэсіі, нас арыштоўвалі маёмасць, у нас пагражалі. У нас адразу там за адзін дзень усе там 250 чалавек, якія падаліся ў каардынацыйную раду, на ўсіх крымінальную справу завялі, так? Усё ж такі мы абраны орган, нас абралі людзі. А Наталію Качанаву яе прызначылі. Таму я нават не ведаю, як мы можам з ёю быць пры нават добрых умовах, калі б там можна было гэта параўноўваць, як бы мы лічыліся калегамі. Таму я лічу, што ў мяне больш выгадная пазіцыя ў гэтым плане. Цытатка. «Нідзе ў свеце няма такіх сацыяльных гарантый, як у нашай краіне, а тыя, што выйшлі на пратэсты, хацелі пенсіі адабраць. Калі б у 2020 годзе адбылося тое, што планавалі апаненты, людзі б сёння нават пенсію сваю не атрымлівалі. Спадарня Анжаліка, чаму вы хацелі ў беларускіх пенсіянераў адабраць пенсію? Беларускія пенсіянеры вам гэтага не выбачаць. Як это можна у беларускіх пенсіянераў пенсію адабраць? Чаму вы хацелі пенсію адабраць? Я ў той час шмат пісала такіх стацеек у свой Facebook, таму што тады таксама ў 2020 годзе адразу пайшла такая прапаганда аб тым, што вось дзяржава, сацыяльны гарант, што вы робіце, там і так далей. Яна была такая дастаткова агрэсіўная, і сталі пісаць аб тым, што насамрэч вось Беларусь гэта такі астравок стабільнасці, у нас добрыя пенсіі і так далей. А я сяджу у сябе вось там у бабулі. Я тады была ў дэкрэтным адпачынку. Я разумею, што вось я толькі што працавала ў міжнароднай карпорацыі, зараз у мяне вось гэта пасобе, на якое я проста не змагла б нават там тыдзень пражыць насамрэч. Так, і разумею, што калі маёй бабулі трэба купіць нармальныя лекі, то яна іх не купіць за сваю пенсію. Ніколі ў жыцці. Гэта трэба мне іх купіць, трэба яе завесці ў Мінск, трэба там платныя паслугі ёй заказаць нейкія. Разумееце, вось гэты міф, ён разганяецца і падтрымліваецца афіцыйнай прапагандай, і ён акцэнтуе заўсёды ўвагу на такіх рэчах, як бясплатная медыцына, ахова здароўя, бясплатная адукацыя, суперсістэма сацыяльнай абароны. Але калі мы так паглядзім, то рэальная пакупніцкая здольнасць людзей, яна проста зеро. Калі мы зараз паглядзім на памер мінімальнай пенсіі, якая ёсць зараз у Беларусі, дык яна ж значна ніжэй за пражытковы мінімум. Разумееце? То есть там что-то каля 100 рублёў мінімальная пенсія, а пражытковы мінімум для пенсіянера 300 з нечым там рублёў. Як такое можа быць? Як тут можна казаць пра сацыяльныя нейкія гаранты, так? Я ўвогуле не люблю гэты папулізм, не люблю з абедзвюх бакоў гэты папулізм. Калі кажуць, вось тут у Еўропе суперклас, тут можна проста як у раю жыць, так? А там, значыць, так. Не, усюль ёсць свае праблемы. Але не трэба казаць, што ў нас тут все лепш за ўсіх, калі што-то. Людзям вочы замажаш? Не. Пенсіянеры насамрэч могуць сабе дазволіць цытрамон і анальгін. Всё. Рацыя. Яшчэ
закрануць одно важное пытанне, паколькі вось мы, мне здаецца, так лагічна падышлі да пытання адказнасці, умоўна кажучы, беларускіх чыноўнікаў пасля нейкіх пераменаў. Я не ведаю, чаму акурат зараз гэтыя тэмы адказнасці з'явілася, так? Вось як вы бачыце, як спікерка Каардынацыйнай рады, як вы бачыце, гэта мае быць? Усіх пагнаць мятлой і ўсіх выгнаць? Гэта ж будзе такая армія незадаволеных людзей у Беларусі. Яно само нейкім чынам зменіцца, эліты зменяцца, ці проста, не ведаю, усіх пасадзіць і так далей. Гэта вельмі складанае пытанне, але мы ім таксама займаемся. Каб вы разумелі, рыхтуецца праект закона аб люстрацыі. І ніхто не кажа аб тым, што ўсіх, як усіх узялі ды пасадзілі. Я ж яшчэ раз скажу вам, што ўнутры сістэмы ёсць людзі, якія дагэтуль проста там не маюць магчымасці, ці там ёсць розныя абставіны, па якіх яны працягваюць там працаваць, так, якія там не замазалі свае рукі ў крыві ці ў нейкіх такіх страшэнных справах. Таму, канешне, вось такі комплексны праект рыхтуецца аб тым, як гэта будзе выглядаць. Не ўсе часткі гэтага праекта будуць публічныя і даступныя, але мне здаецца, што самае галоўнае, што насамрэч ніхто не хоча гэтага крывавага некага сцэнара, ніхто не хоча ніякай помсты такой, так, там для тых, хто там, для насельніцтва, якое там застаецца, так, все мы, як бы, браты беларусы, мы ўсе проста мы падзяліліся зараз вось такім чынам. Так не павінна было быць. Я на 100% думаю, што мы здолеем зрабіць так, каб беларускі народ прыйшоў да паразумення, а ўсе злачынцы будуць прыцягнутыя да адказнасці ў адпаведнасці з законам, у тым ліку міжнародным. Дзякуй вялікі. І вядомая справа, што тэму трэба абмяркоўваць і яшчэ больш яе разумець, аналізаваць, над ёй дыскутаваць. Дзякуй вялікі. Нагадаю, што сёння спікерка Каардынацыйнай рады Анжэліка Мельнікава была разам з намі. Дзякуй вялікі, вельмі прыемна.